Як арганізаваць кірмаш жаніхоў і выйсці замуж? Хто дапаможа выканаць усе запаветныя жаданні і справіцца з хатняй працай? Адказы на гэтыя пытанні яшчэ некалькі пакаленняў таму назад ведала кожная славянская жанчына. Хаця чаму адказы? Па сутнасці ён адзін. Гэта лялька-абярэг. Юбочка одевается выворотно, вверх ногами, да. Значит, шовчик сзади на юбочке. З самага дзяцінства любімай справай Валянціны Сцяпанаўны было рукадзелле. Усё пачалося з абшывання лялек. З узростам абрала прафесію кравец-закройшчык. Аднойчы на сцяне ў знаёмых пабачыла мініяцюру-вышыўку. І з той самай пары пайшло-паехала. Я говорю, дайте мне ее, я хочу такую вышить. А ты умеешь вышивать? Я говорю, нет, не умею. Ну, то ты не вышьешь. И они мне не дали. Но меня это мучило, и я вернулась к ним через несколько дней. Говорю, ну дайте мне эту картинку, я хочу вышить. Они мне дали картинку, я перерисовала и вышила. Одна карціна, другая, трэцяя. Спачатку вышывала гладдзю, потым перайшла на крыжык. Далей у ход пайшлі прыродныя матэрыялы, крупы, семечкі. Затраты мінімальныя, а вынік здзіўляе сваёй арыгінальнасцю. Здесь используется семя льна, наносится рисунок клеем, и потом это все засыпается, вот манка засыпана, ну и потом подкрашивали. Спрабавала вышываць рушнікі, але душа жадала чагосьці іншага. Аддушыну знайшла ў ляльках. Люблю рукодельничать, и хочется вот делать этих кукол, мастерить, творить и что-то детям давать. Только бы дети хотели, показать можно и дать все. Пад яе пільным наглядам дзяўчынкі з захапленнем робяць лялькі-абярэгі і пасцігаюць глыбінны сэнс, які нашы продкі закладалі ў іх. Так, тема сегодняшнего занятия – народные куклы. У вас у всех есть задание, кто делает какую куколку. Можете приступать. Калісьці ў сялянскіх хатах налічвалася каля 100 лялек-абярэгаў. Кожная з іх рабілася па-рознаму і мела сваё значэнне. Куватка – самая першая лялька, з якой немаўля сустракалася на парозе гэтага свету. Яе назва паходзіць ад цікавага абрада кувады. Когда женщины рожали в бане, и вот в предбанник садили мужчину, ее мужа. Ставился кошек с яйцами, и на эти яйца садился мужчина. Каб перахітрыць нечысць, па прылазніку развешвалі кувадак. Злыя духі прымалі лялек за немаўлятак, таму і не траплялі далей у лазню да парадзіхі з дзіцём. Когда женщина родит, ее переодевали в мужскую одежду, чтобы сбить нечистую силу. И она работала, а мужчина мог неделю до крестин лежать в кровати со спеленатым бревнышком. Вроде как это он родил, чтобы отвести все плохое от своей жены. Вот такой был обычай. Да немаўляці клалі пеленашку, якая сагравала халодную калыску. У мінулым, калі цацкі не адрозніваліся сваёй разнастайнасцю, маці, каб забавіць дзіцяці, рабіла яму зайчыка. З ім можна было пагуляць, пагаварыць і нават падзяліцца сваімі дзіцячымі крыўдамі. Берется вот такой лоскут ткани, складываются вот такие треугольнички. Вот, сложили. Теперь это перематывается. Вот видите, уже мы видим ушки зайчика. Перемотаем их. Маленькі сябар, апрануты на пальчык, заўсёды быў побач і ў бядзе, і ў радасці. Сярэдзіну напаўнялі рэшткамі ткані, абрэзкамі, ачоскамі нітак. Цяпер для гэтай мэты можна выкарыстаць серпанцін. Такую простую цацку можна зрабіць за лічаныя хвіліны з насоўкі. Свернули его трубочкой с одной стороны. Здесь даже не нужны нитки. Свернули с другой стороны. Так. И все. Сложили ушки. И завязываем ему мордочку. Вот игрушка готова буквально за несколько минут. Толькі што была лыжка, і раптам замест яе такая сімпатычная і зручная для гульні штучка. Лічыцца, што маці займала ёй сваіх дзяцей пасля абеду ці вячэры, каб тыя не перашкаджалі рабіць хатнія справы. Это куколка на ложке. Ей днем пользовались, а на ночь мама заматывала ее на ложку и давала доченьке. Калі дзіцяці дрэнна спало, то верылі ў тое, што здаровы сон верне лялька-бяссонніца. Матуля прыгаворвала: «Бяссонніца, бяссонніца, не гуляй з маім дзіцяткам, гуляй з гэтай лялькай».
ад дарунак да падарунак першая лялька, якую дзіця рабіла самастойна. Самая першая прызначалася для бацькоў, каб змалку прывучацца быць удзячным ім за тое, што тыя гадуюць іх і клапоцяцца. Сегодня я сделала куклу подарок. Ее, когда детям дарили игрушки, они делали своими руками и дарили эти игрушки взрослым. Капустка дапамагала вызначыць, ці прыйшла пара жаніцца юнакам. Каб разабрацца ў гэтым, дзяўчаты бралі ляльку з сабой на вячоркі і клалі на калені. Когда подсаживался парень, то более старшие люди смотрели, как он относится к кукле. И по его реакции на эту куклу они судили, пора ли ему жениться. Вот даже такое было. Калі дзяўчына выходзіла замуж, маці давала ёй плакушку. І праз нейкі час па яе стане вызначала, які лёс у дачкі. Калі лялька зацухмоленая і брудная, значыць, шмат слёз пралілося на яе. Калі ж чыстая, значыць, дачка жыве ў міры і згодзе. Эта кукла называется подружка-плакушка. С ней можно плакать и играть. Большасць лялек сімвалізавала жаночы пачатак, і толькі некаторыя мужчынскі. Як ні круці, а багацце ў дом прыносіць мужчына. Таму багач у руках трымаў торбачку з грашыма. Але ж нават ляльцы абярэгу ў адзіноце жыццё не цукар. Пара багача, зернавушка – паказчык працавітасці гаспадароў і багацця ў сям'і. Она нужна, чтобы дома было счастье. И каждый год, когда появляется зерно, надо связывать, высыпать и насыпать новое. У кожнай гаспадыні павінна была быць лялька-мятлушка, якая рабілася на венику. Для того, чтобы выметать из избы все плохое, а также обметать ребеночка больного или кого-то больного. Веничком обметали, ну и верили, что они от этого выздоравливали. Рванкі і мотанкі – другая назва абярэгаў. Каб жыццё не было колатым і рэзаным, забаранялася карыстацца іголкай і нажніцамі. Абавязковым была прысутнасць чырвонага колеру. Выраблялі лялек з кавалкаў ношанага адзення здаровага чалавека, якое увабрала ў сябе цяпло рук стваральніка і было прасякнута працоўным потам. Для дзіцяці лялькі рабіліся толькі з бацькоўскага адзення, каб перадаць радавую і генетычную памяць. Бязвокая не сурочыць, а бязротая не абгаворыць. Таму ўсе лялькі былі без твару, а без ног, каб не збеглі ад уладальніка. А вось ляльцы на шчасце, наадварот, ножкі рабілі абавязкова. Чтобы она ходила за счастьем для своей хозяйки, искала ей счастье. И вот такая длинная коса, значит, чем длиннее коса, то тем длиннее жизнь. Калі ва ўсіх ляльках валасы рабіліся натуральнага колеру, то разнакаляровыя доўгія косы вяснянкі сімвалізавалі вясну. Чым ярчэй абярэг, тым больш у ім сілы. Па колеры гэтага абавязковага атрыбута дзявоцтва варажылі аб надвор'і надыходзячага лета. У канцы зімы маладыя незамужныя дзяўчаты рабілі абярэг у падарунак для блізкіх і дарылі яго з прыходам вясны. Кого ты у нас изготовила? Веснянку, символа красоты и молодости. Да, для чего делали девочки ее? Для того, чтобы весна наступала ближе. Зробленыя з душой і добрымі думкамі лялькі маюць найбольшую прываблівасць і моц у параўнанні з фабрычнымі, і падрастаючае пакаленне гэта выразна засвоіла. Не то, что ты их покупаешь, а делаешь своими руками, потому что они получаются интереснее, чем новые куклы. Вядома, лялька не адзіны, але адзін з самых прыемных праваднікоў для ажыццяўлення нашых мар і жаданняў. А каб усё спраўдзілася, трэба верыць. Верыць у іх моц і ахоўную сілу. На жаль, у сучасным кругавароце падзей многія беларускія традыцыі і звычаі паступова страчваюцца. Але мяне радуе іншае. Існуюць неабыякавыя людзі, якія па крупіцам збіраюць забытыя. Я адправілася ў вёску Лелікава Кобрынскага раёна, каб даведацца аб вясельным абрадзе пасільшчына.
Лелікава ўражвае сваім фальклорным багаццем. Мастацкі кіраўнік Лелікаўскага дома культуры Вікторыя Жук да захавання самабытнай мясцовай культуры ставіцца неабыякава і крок за крокам папаўняе аўтэнтычную скарбонку. Каб гэта не забывалася, асабліва для моладзі, якая жыве ў гэтай мясцовасці, таму што ўсё ж такі хочацца, каб яны ведалі, чым займаліся іхнія продкі, што рабілі іхнія дзяды, прадзеды, як яны жылі, чым займаліся. Першы дзень вяселля – субота. На прыемную падзею збіралася не толькі свая вёска, але і суседняя. Гучныя і сардэчныя спевы сваха разліваліся па ўсёй аколіцы і запрашалі гасцей на свята. Щоб люди знали, що вже весілля починається, щоб не тільки гості йшли, приглашені, щоб йшли навіть запоріжці на весілля. Стукну я й по калине, стукну я й по калине, гукну я й по родине, збирайся, родойку, настую суботой, настую суботой. Не з вашого села, не з вашого селення, не по-вашому співаєм, просим извинения. Радасныя песні так і прыцягвалі сябровак маладой. Гэта было добрай нагодай, каб жартамі, забаўляльнымі прыпеўкамі пра хлопцаў і каханне пайсці па гасцінец да свах. Ходили з разных вёсак, і не все ведали наш диалект, потому что он у нас индивидуальный, отдельный, и просили побачення, тое, что не ведали его. І гэта толькі ў спевах выбачаюцца за незразумелую мову. У жыцці яе ніколі не цураюцца. Наадварот, лічаць цікавай і своеасаблівай. Я могу спокойно у Кобрыне зайти в магазин и паміж сябрамі говорить на своей мове. И гэта мяне не лякае. Сванойко молодая, сванойко молодая, дай сера корова. Дзяўчаты прыходзілі да свах не проста так, а з дакладнай мэтай папрасіць пасільшчыну, своеасаблівы выкуп, гасцінец за невесту. Жартавалі, што ўжо трэці дзень ані крупінкі ў роце не было, таму без гасцінца ніяк. Мы спевали песню «Сватойку молодая, дай сыра коровая» аб тым, што свахі павінны былі даць нам гасцінец за нашу прыгожую маладую. Просимо дати нам посільщину за таку хорошу молодую. Дамо! Прыход сябровак маладой не быў нечаканым, таму свахі пасільшчыну гатавалі загадзя. Абавязкова клалі самадзельны сыр, пальцам пханую кіўбаску, хлеб і гарэлку. Ми корова ять маям, ми його юбіраям, золотої квіточки, що були й дивочки, що були й дивочки. Дивочки й коня. На фартуху вышытыя вочы, бо сваха заўсёды ў цэнтры падзей і пільна сочыць за ходам вяселля. А ў абрадзе пасільшчына галоўны абавязак свахі выдатна вытрымаць своеасаблівае выпрабаванне на кемлівасць. Жарты, заданні з падвохам, загадкі з некалькімі адказамі чакалі яе. От свахо, тобі тільки гроші. Як ти така хитра, отгадай 7 загадок. Давай, отгадаю. Ой, що біле, не біляче, ой, що чорне, не чорняче, що біжать без прогону, що роста без кореню, що грає, голос має, що горить без жарене, хто жива без дружини. Лабать біле не біляче, галка чорна, не чорняче, вода біжить без прогона, камень росте без кореня, скрипка грає, голос має,
Свічка горить бажарене, козак жива, поздружене. О, бачиш, отгадала. Молодець! Сенс наших загадок заключався ў тым, каб праверыць інтэлект нашай свахі. Як бачыце, яна ў нас не дурная. В нашай вёсцы свахі павінны былі быць разумнымі і баявітымі. Таму я, як сваха, павінна была абавязкова расказаць, адказаць на гэтыя загадкі. Галаўны ўбор свахі – цэлая навука. З лазы рабілі скрыначку, па яе памеры шылі брэжа і ўпрыгожвалі яго разнакаляровымі шклянымі пацеркамі. Баявітасць жанчыны сімвалізавалі рожкі на кокашы. Былі яны з пер'я пеўня і часам куркі. Адсюль і назва «кокаш». Брався б такий плат ляний, і його зав'язують уже по коробиці. Ну, це треба хороший спеціаліст. Він зав'язується по коробиці, сюди йде так під бродою, потім тут в кінці. І він хоч длинний, але він, виходить, зовсім потім короткий, бо він уходить сюди на всю зав'язку. Обов'язковий елемент костюма свахи – крайка. От так вона приматує, так, щоб на таких, на розстоянні, що тут кінець, що там. О, и потом поверх фартух. То это в свахе обязательно должна быть эта крайка. Если без крайка, это уже не сваха. Вот такие у нас были, можно сказать, наши леліковські обряди. Першапачаткова дзяўчаты з халадком успрынялі ідэю адраджэння лелікаўскіх абрадаў. А сейчас они увидели, что шеи приехали из Минска нас снимать. И уже они поняли, их заинтриговало. Мабыць, ужо і не пабачыш традыцыйнае беларускае вяселле менавіта такім, якім яно было ў нашых продкаў. Мяняецца час, з ім каштоўнасці. Кожны чалавек, кожная пара хоча яксьці адрознівацца чымсьці ад другіх. І шукае вось і экзатычныя якісь напрамкі, і беларускім стылі, у розных стылях. А вось такі стыль, вось нідзе такога няма, як у Лелікава. А вось Ангеліна мае цвёрды намер даведацца пра ўсе існуючыя абрады і зрабіць вяселле сваім, родным, лелікаўскім. Вельмі хацелася, каб хтосьці з нашага сяла, калі будзе жаніцца, вось з усімі гэтымі абрадамі правялі вяселле. Каб паглядзелі людзі, што гэта вельмі традыцыйна, гэта цікава. І нам не трэба забываць вось такія традыцыі, абрады. І зараз, канешне, ёсць такія абрады і традыцыі, якія паўтараюцца, але не ўсе, то есть вельмі мала іх. Можна было б болей так па-нашаму правесці гэтае вяселле і взяць усе абрады і традыцыі. Дзеку сванойко, дзеку, дзеку. Мясцовыя жыхары лічаць, што такія маладыя гурткі аматараў фальклору бадай што апошняя надзея захаваць вёску. Наша вёска памірае, поэтому приходится камусьці продолжать род, традыцыі. Вось мы продовжуємо традиції і буваємо у якихось, наприклад, на мероприємства їздимо. Ось ми були у Мінську. Нам вельми цікаво вивчати нашу історію, нашу родну мову, що було раніше, це вельми цікаво. Треба жити сучасним життям, але і не забувати про старе, те, що було раніше. Захавана на лелікаўскай зямлі культурная спадчына, яскравая характарыстыка народа, які тут жыве. І няхай усё змяняецца, усё цячэ, ведаць і паважаць тое, што было раней, наш святы абавязак. Завшанечну палі.